Лёс цесна знітаваў творчае жыццё Владзіміра Караткевіча з Віцебскам. Паэт Давід Сіманович пісаў: «Я Витебск люблю, мне сказал Караткевич и скрылся, растаял в предвинских лесах». Паэт вылучаў Віцебск сярод астатніх гарадоў, часта сюды прыязджаў і любіў яго па-асобаму. Яму ён прысвяціў нарыс «Віцебск, месца майстроў» у кнізе «Зямля пад белымі крыламі». Уладзімір Караткевіч у прадмове да выдання пісаў: «Зараз вясна. Над усёй нашай краінай, наставіўшы белыя ветразі крылаў, планіруюць буслы. А мне пад іхні палёт асабліва добра думаецца пра Беларусь, нашу з вамі радзіму». Вось што ён думаў і пісаў пра Віцебск. Горад майстроў, горад гісторыя, важны гандлёвы пункт на шляху з вараку грэкі, вялікі культурны цэнтр. У яго майстравітыя, спрытныя рукі. Уладзімір Караткевіч азначаў, што Віцебск – горад старых мастацкіх традыцый. Працавалі тут у прыватнасці Юдэль Пен, Мсціслаў Дабужынскі, славуты Казімір Малевіч, не менш славуты Марк Шагал і некалькі год Ілья Рэпін, маёнтак якога здраўднёва быў непадалёку ад Віцебска. Вельмі цесна Уладзімір Караткевіч быў звязаны з нацыянальным акадэмічным драматычным тэатрам імя Якуба Коласа. Коласаўцы так пяшчотна называў пісьменнік трупу тэатра і ў нарысці ім прысвечаным пісаў: «Памятаю іх выязныя спектаклі пасля вайны ў выпаленай ушчэнт спапялёнай Оршы. А ў нас, падлеткаў, ясна ж, не было грошай, каб паглядзець усе спектаклі. А нам так хацелася гэтай вялізнай штодзённай радасці. Мы проста не маглі без яе жыць, як без хлеба. І мы кожны раз пранікалі туды і глядзелі, і смяяліся, і абліваліся слязьмі». Ці мог я тады думаць, што «Званы Віцебска», першая з маіх п'ес, якая ўбачыць святло рампы, убачыць яго менавіта тут, на падмостках тэатра Віцебскага, што любімыя мае акцёры будуць гаварыць мае словы, што ў гэтым тэатры я ўрэшце не толькі глядач. Віцебляне ганарацца сваім знакамітым земляком і ушаноўваюць яго памяць. Вядомы паэт Давід Сіманович стаў арганізатарам у Віцебску літаратурных свят з нагоды дня нараджэння Уладзіміра Караткевіча. Першыя з іх прайшлі ў педінстытуце і абласной бібліятэцы імя Леніна ў 1986 годзе. У 1994 было прынята рашэнне зрабіць дні Уладзіміра Караткевіча ў Віцебску традыцыйнымі. Сваіх вялікіх песняроў яна і праўду ўратоўвае, яна памяць умацоўвае і справядлівасць для вякоў. Дорогие сябры, дорогие друзья, віншую вас з днём нараджэння великого сына Беларуси, великого сына Орши, великого сына Витебска Владимира Семеновича Караткевича. У тым жа годзе гарадской бібліятэцы філіялу нумер 14 было прысвоена імя пісьменніка. А ў лістападзе таго ж года ў скверы Леніна па вуліцы Суворова быў адкрыты помнік Уладзіміру Караткевічу. Аўтары – скульптар Іван Казак, архітэктар Валерый Рыбакоў. Истории зримой черты Короткевича муза связала, чтобы предков не стерлись следы, чтобы правда потомкам сияла. У Віцебску з раніцы звоняць званы. Ты ў бронзе, паэце, прачнуўся сягодня. Як думка, захмараны, як клопат зямны, у цёплага неба, у высокім палоне, пісаў Рыгор Барадулін. У 1999 годзе Віцебскі аблвыканкам устанавіў прэмію імя Уладзіміра Караткевіча ў 2 намінацыях за дасягненне ў галіне літаратуры і за прапаганду жыцця і творчасці Уладзіміра Караткевіча. Пачынаючы з 2000 года лаўрэатамі гэтай прэміі сталі многія віцебскія пісьменнікі.
У віцебскіх тэатрах штогод да дня нараджэння Владзіміра Караткевіча ідуць спектаклі па яго творах. У бібліятэках ладзяцца літаратурныя святы. Уся яго творчасць выверана любоўю да Беларусі. У прызнаннях і маленнях Уладзіміра Караткевіча да роднай зямлі не знойдзеш ніводнага фальшывага гука. Тут усё велічна і адначасова проста, шчыра, мудра. У экспазіцыі Народнага літаратурнага музея пры Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Пятра Машэрава значнае месца адведзена жыццю і творчасці пісьменніка. А ў новым мікрараёне Білева адну з вуліц назвалі яго іменем. Віцебская паэтэса Маіна Бабарыка ў вершы Владзіміру Караткевічу піша: «Звонят колокола, поют, что Витебск старый добрый воин. Пера истории достоин, где годы память стерегут. Его пытали на излом, но люди, что судьбу мастили, свои столетия пережили под Короткевича пером».